Пахвалёны Jesús Христос. Ну і спадзяюся, што вы там яшчэ не замучыліся гэтымі тэмамі. І трэцяя наша катэхеза – это барацьба, ну, скажем так, з мёртвымі традыцыямі, з гэтымі ілюзіямі. Як з гэтага выходзіць, калі мы ўжо разумеем сур'ёзнасць этой тэмы, як з гэтага выходзіць? Першы пункт, ну, напэўна, такі важны, гэта тое, што навучыцца шукаць праўду. Істину Божую правду. Да. Многие информации, сапраўды, которыми мы живем, свято перакананыя, это информация от людей. Не факт, что они благие, да, но часто это информация от людей. Калі у нас няма такой зацікаўленасці, вот як думаў Христос, адкуль правда паходзіць, да. Вот, ведаеце, не так давно прызадумаўся, у якія страшныя часы мы сапраўды жывём. Ну, калі раней мы яшчэ казалі пра нейкія нормы этычныя, но яны зараз не працуюць. Возьмем, напрыклад, хаця бы эўтаназію. Ці это добра ці не забіць старога чалавека. Да, вот, ён мучаецца, цяжкая хвароба, памірае, ці нават малады, но ён памірае, шансаў у яго няма. Забіць яго гуманна, каб ён доўга не мучыўся, да. Нехта кажа, дык это ж гуманізм, мы ж памаглі чалавеку, да. І ты думаеш, праўду памаглі, аблегчылі жыццё і яму, і радні, і так далей. Вот. І толькі калі ты веруючы, і ты маеш свядомасць, што панад усім гэтым спосабам мышлення ёсць Бог, который думае не так, як думае чалавек, для которого забойства – это забойства. І толькі маючы вось гэтую праўду Божую, ты можаш спыніцца перад гэтым вот светскім вот таким вот гуманізмам, таким способам мышлення. Ну, это я пра што? Што немагчыма вот, ну, вызваліцца з этой праблематыкі, гэта крывадушша, калі ў нас нават не працуе такая тэма, як думае Гасподзь і якой ёсць ягоная праўда, не нашая. Ягоная праўда, якой яна ёсць. То есть это першы пункт. Другі пункт. Гэта, канешне, паставіць акцэнт на любові. Тое, што як Христос кажа, што вы праз вашыя традыцыі занядбалі запаведь галоўную, запаведь любові. То есть не выпадкова Христос же кажа, адказвае на гэтае пытанне, якая запаведь найбольшая. Ён адказвае, не цураецца гэтага пытання. Ён спакойна кажа, найбольшая, полюбі Бога твайго, всім розумам, сэрцам, душою бліжняга, як самога сябе. Гэта ёсць фундаментальная рэч. Няма гэтага, не будзе нічога іншага. І вось каб вы вызваліцца з гэтага капкана, крывадушша такога рэлігійнага, такога мёртвага культа, да, павярхоўнага, трэба зразумець пра тое, што ўсё-такі ёсць рэчы фундаментальныя. І гэта тэма любві, а не выканання правілаў. Як бы мы гэта не разумелі, спадзяюся, добра разумееце, да, што я не пра анархію, пра нейкую там кажу. Пасля, што яшчэ важнае, як выходзіць з гэтага ўсяго дзела, нам адказ дае Евангелие ад Матвея, ўжо шукаць не буду зараз цытаваць, але ў 15 раздзеле, ў 14 вершы, это тая самая гісторыя, проста евангеліст Матвей трошку па-іншаму яе апісвае. Калі ўзнікае гэты канфлікт, Христос кажа такія словы: «Пакіньце фарысеяў». Ён кажа гэта апосталам: «Не чапайце іх, пакіньце». Вот этот момент важны. Калі ты бачыш, што чалавек памыляецца, вот ён жыве, ну, напрыклад, там, мёртвымі сваімі традыцыямі і ўсё, насколькі можна данесці інфармацыю трэба, паставіць чалавека перад выбарам. Не трэба не гвалціць яго, не даказваць на сілу, не пераконваць, што ён ідыёт, балван і так далей. Вот это для мяне момент важны. Многія з нас гэтага не ўмеюць рабіць. Што я – это я, ты – гэта ты. Вот это трэба зразумець. Это адносіны дарослых людзей. Адказнасць за маё жыццё – гэта адказнасць мая. Адказнасць за тваё жыццё – это твая адказнасць. Калі мне трэба сказаць, я скажу, падзялюся сваімі думкамі, я скажу то, што я думаю, тое, што я думаю. Я не збіраюся нікога на сілу нікуды цянуць. Вот этот момент вельмі цікавы. Можаце глянуць у Евангелии ад Матвея, як Христос кажа апосталам пра фарысеяў, которые не разумеюць этой тэмы.
у іх канфлікт. І Христос кажа: «Оставьте іх», каже русский пераклад, «пакіньте». Не чапайце іх, досыць. Вот, ну гэта такія пункты. Цікава, што далей будзем чытаць Марка, пан Езус, 14 верш и далей. «Призвав весь народ, говорил им: слушайте меня все и разумейте. Ничто, входящее в человека извне, не может осквернить его, но что исходит из него, то оскверняет человека. Если кто имеет уши, слышать да слышит». Першы пункт важны. Христос тлумачыць гэтую тэму найперш. Ён фарысеям ужо не тлумачыць. Ён ужо ім сказаў. У іх ужо адбыўся канфлікт. Ён не ўлазіць у размовы больш з імі на гэтую тэму. Цяпер ён склікае народ, который гатовы слухаць і зацікаўлены слухаць. І тут два важных пункта. Слушайте і разумейте. Па-першае, трэба пачуць, па-другое, трэба вникнуць. Трэба акунуцца, трэба разбірацца, трэба загрузіцца, трэба думаць. Таму, між іншым, я вас правакую гэтымі катэхезамі, такімі ось, пытаннямі трошку, не ведаю, як вам там это ідзе на самой справе, але правакую, каб думалі, каб акуналіся. Я вам пішу гэты ролик, записываю, насколькі тут часу выйдзе, не ведаю, по факту, але я днямі сядзеў над этой тэмай. І я задаволены, як не ведаю што, таму што это не для ролика акунуўся, я ўбачыў, насколькі это важна. І я днямі акунаўся ў гэтую тэму, у мяне была магчымасць, я просто як подводная лодка ішоў на дно і капаўся ў этой тэме. Вот этот вот момент. Слухайте и разумейте, то есть разбирайтеся, удумайтеся, про што ідзе размова. Далей Христос тлумачыць ужо не народу, тлумачыць сваім вучням. «И когда он от народа вошел в дом, ученики его спросили его о притче. Он сказал им: неужели и вы так непонятливы? Неужели не разумеете, что ничто извне входящее в человека не может осквернить его, потому что не в сердце его входит, а в чрево, и выходит вон, чем очищается всякая пища». Цяжка мне скаментаваць, бачыў розныя каментары гэтага тэксту, але мне асабіста улавліваецца трошку нават сарказм Христовы. Вот про что это слово? Потому что не в сердце его входит, а в чрево. Ежа нячистая, вот чего чаплялись там фарисеи, вот это нечистость ежи. Входит не в сердце, а в чрево, и выходит вон, чем очищается всякая пища. Про что идет размова? Про порожняк, так казали на зоне, турме. Это значит про кал. Про то, что вот вся нечистота, ты пошел там, сходил, посидел там на унитазе, вот вся нечистота и вышла. Вот такие вот приклад дае Христос. Асабіста адчуваецца ў гэтым сарказм. Такі, не злосны сарказм, але просто такі вот, што Христос хоча паказаць, вы ведаеце, эта тэма зусім не важная на самой справе, а важно тое, што выходзіць з сэрца. І тут зараз будзе такі даволі цікавы тэкст. 20 верш і далей. «Далее сказал: исходящее из человека оскверняет человека. Ибо изнутрь, из сердца человеческого исходят злые помыслы, прелюбодеяния, любодеяния, убийства, кражи, лихаимство, злоба, коварство, непотребство, завистливое око, богохульство, гордость, безумство. Все это зло извнутрь исходит и оскверняет человека». Ёсць некалькі тэкстаў у Пісанні, дзе ёсць проста пералік розных грахоў. У пасланні Галатаў ёсць пералік грахоў, недзе там яшчэ будзе, і это адзіны з нешматлікіх тэкстаў, который гучыць з вуснаў Хрыста, дзе проста урад тюркім, скажем так, просто урад стаяць розныя грахі. І Христос паказвае, што яны нараджаюцца ў сэрцы. Слухайте, адразу хочу вам эту важную формулу намаляваць. Я іх прааналізаваў, гэтыя грахі.
Рускі пераклад мне, ну некаторыя тут старарускія словы, незразумела нават было, пра што ідзе размова. Ну, можа, у 2 словах скаментую. Вот. Але я заўважыў, што ўсе гэтыя грахі маюць супольны корань. Яны пачынаюцца там, дзе няма любві. Вот пра што мы з вами разважалі ў другой катэхезе. Калі губляем тое, што галоўнае, займаючыся знешнім традыцыямі, відам, вось это вот мы казалі, што это, ну я казаў вам, што это крывадушша, рэлігійная крывадушша, крывадушша культа, калі сэрца за гэтым не ідзе. Значыцца, губляем галоўнае, у любві не ўкараняемся, назовем это так, у любві да Бога і да чалавека. І ў выніку гэтага, у адсутнасці любві ў сэрцы, вот нараджаецца вот цэлы спіс гэтых грахоў. І шчыра кажучы, у якім напрамку пойдзе, у каго там нейкі большы грэх, у каго меншы, гэта ўжо другараднае. Вот так вот уся трагедыя пачынаецца. Не ведаю, насколькі там ёсць для вас сэнс, можаце акунуцца ў гэтыя грахі, паглядзець, там, пачытаць пра іх, да, што это такое. Ну, я сабе пара пытанняў задаў, пара пытанняў. Ну, напрыклад, для мяне было пытанне, якая розніца паміж прелюбадзеяннем і любадзеяннем. Ну, то есть я даследаваў грэку, пераклад знайшоў такі. Прелюбадзеянне – гэта нарушэнне супружеской вернасці. То есть ты здраджваеш сваёй жонкі альбо мужу. Любадзеянне – гэта свабодныя сексуальныя адносіны. Розныя прычым, да. Пасля непатрэбства, вот это для мяне зусім слова незразумелае, арыгінал грэцкага слова, ну і там па слоўнікам глядзеў, это распуста, разврат, бесстыдства. Так кажа. То есть розныя формы грахі сексуальныя. Атрымоўваецца любадзеянне, прелюбадзеянне і непатрэбства, у прынцыпе пра тое самае, сексуальная сфера, толькі, ну, як бы сказаць так, каго насколькі панясло ўжо, увогуле без тармазоў, назовем гэта так. Лихаимство. Что такое лихаимство? Это карысталюбие, ну это я по-греки тлумачу. Карысталюбие, жадность, любасцяжанне. Як мы часто любім казаць, калі незразумела, пра што ідзе размова, то размова ідзе пра грошы. Ну вот это з тых грахоў, которые ну, былі б мне там незразумелыя. Ну там убийство, кражи, это злоба, коварство, завистлівае вока, ўсё ясна. Карацей кажучы, ну трошку мяне як бы пад маю тэорыю не падышоў крыху, магчыма, не падышоў адзін грэх, гэта грэх любадзеяння. То есть это сексуальный грех, ну, скажем так, не ў форме распусты, чамусьці прызадумаўся, што людзі ж грашаць і па вялікаму закаханню, па слабасці сваёй, то есть это не, ну, якраз таки па прычыне любві, так ці інакш зразумелай, да. Ну, таму тут трошку так у мяне лёгонька паслізнуўся за тым момантам. Вось, але, ну, у большасці, да, аналізуючы ўсе тыя грахі, сказаў бы, яны пачынаюцца там, дзе не хапае любві. Так бы гэта, напэўна, сказаў. Вот. І заканчэнне гэтага спіса пераліку грахоў, ён вельмі цікавы. Апошні грэх безумства. 4 моманты ёсць у Новым Запавеце, дзе ўжываецца это слово безумства. У Евангелии, калі не памыляюся, толькі один раз. Безумство – это значыць адсутнасць розуму. Калі чалавек не карыстаецца розумам, ёсць грахом, который вынікае з таго, што не хапіла любві. Да, вот фундаментальнага не хапіла. Ой, знаете, чаму для мяне это асабіста важна? Таму што калі я чую, як людзі не здольныя ўбачыць элементарнейшых рэчаў, зло называць злом. Просто ў нашыя часы самыя элементарныя рэчы, і людзі не разумеюць, што это зло. І ты просто глядзіш і думаеш, людзі, тут не пытанне нават веры, вот, ну, карыстацца розумам трэба яшчэ. І ты разумееш, яны не карыстаюцца. Чаму? Таму што гэта духоўная праблема. Гэта не праблема інтэлекту. То есть яны ў нейкіх сваіх грахах даходзяць да такой духоўнай слепаты. Магчыма, якраз такі па прычыне традыцыі. Таму што верна заўсёды ўсё выконвалі, пра сэрца не дбалі, пра любоў не дбалі і ў выніку дайшлі до безумства.
І таму, бачачы проста кашмарнае зло, не могуць назваць зло злом. Я б сказаў бы так, напэўна, чаму яшчэ этот момант важны для мяне, тэма безумства. Я б сказаў бы, што гэты свет сучасны, ён безумен. І, канешне, нам адразу хочацца думаць, хто там больше безуміў, да? Ці на ўсходзе, ці на захадзе, ці на поўначы, ці на поўдні, да? Хто больше безуміў, хто не карыстаецца розумам. Я сказаў бы, усе дружна не карыстаюцца розумам. Толькі пытанне ў тым, што недзе да гэтага безумства давёў блуд, разврат такі, а недзе да гэтага безумства давяла пыха, недзе жаданне абагаціцца, недзе, яшчэ нейкія тэмы, зайздрасць, напрыклад, давяла. Некаторыя кажуць, што галоўны матор бальшавіцкай рэвалюцыі это была зайздрасць. Которая, то есть як это, нехта мае, а я не маю, а я хачу мець. Чаму б не забраць? Да. Цікава, да, што не ідэалогія, не марксізм давёў, а зайздрасць. Чуў такія версіі, да. І бачым, якая схема малюецца. Паглядзіце, схема проста, я б сказаў бы, нават фундаментальная, которую я асабіста назіраю, в хрысціянстве, у касцёле гэта назіраю. Мёртвыя традыцыі, дзе губляецца тое, што фундаментальнае галоўнае, то есть тэма любві да Бога, пазнання яго волі, любві да чалавека, губляецца фундаментальная, знешняя абалочка нармальна ўсё, гэта нараджае крывадушша. У выніку гэтага крывадушша нараджаюцца такія розныя грахі, которые ў канцы давядуць да безумства, як кажа рускі пераклад. І нехта нават з каментатараў, з тых самых айцоў касцёла, каментаваў, што безумства абагульняе гэтыя ўсе грахі. Гэта фінал такі сумны, такі громкі фінал. І, мои дарагія, ужо задання вялікага няма ў мяне для вас разважаць. Але сказаў бы так, возьмите то, што для нас важна, і просто, насколькі можаце, пачуйце эту тэму, што яна сур'ёзная. Я падумаў яшчэ прыклады безумства ў Бібліі, так сходу, так з апошняй хвіліны, што мне ўзгадалася. Гэта Навуходоносор, хоць ён, канешне, не праведнік. Чалавеку рэальна паехала крыша, калі можна так сказаць. Вельмі яркае, трагічнае безумства некалі духоўнага чалавека, гэта цар Саул, который пачынае ваяваць з Давідам, і бачна, як ён плачаць, перажывае, ён разумее, што это зло, і адначасна проста як нейкая форма шизофрэніі, параноік, тут жа хоча яго забіць і тут жа плача, тут жа прызнаецца ў любві і тут жа зноў кідае чарговай дзідай. Форма безумства. Думаю, што Юда у нейкім сэнсе, канешне, тут уплыў д'ябла будзе, але тут, я б сказаў бы, што это падобна, это разам, то есть грахі, рашэнні, нейкае там карысталюбе, любасцяжанне Юды, там свая пыха, тут, это ж грэх, это ж уплыў д'ябла, і ў выніку безумства ён павесіўся. То есть для мяне нейкі такі вобраз намаляваўся Юды. Чамусьці ўся дынастыя Ірадаў намалявалася. Так хто хоць трошку ведае гісторыю, яны ўсе былі вар'ятамі. І той Ірад, цар, который быў у часы Хрыста, калі ён нараджаўся, і той іншы Ірад, который ўжо быў, который удзельнічаў ва ўкрыжаванні Хрыста, і ўвогуле яны там усе, цэлае пакаленне Ірадаў, рэальна то былі вар'яты. І думаючы пра Ірада, я б увогуле сказаў бы, напэўна, што гэты свет і гісторыя паказвае, што тыраны гэтага міра, яны пры здравым рассудкі не надта сканчвалі. То есть яны у сваіх грахах, акунуўшыся, у грахах улады, грошаў, тэрора нейкага, амбіцый сваіх, многія з іх на старасць, крыша добра ехала ім. Мои дарагія, дзякуй, што праслухалі. Што для вас важна, тое возьмите. Пахвалёны Езус Христос.